Калі мы палічым 10 000 дабраславенняў, якія Бог дае нам кожны дзень, стане відавочна, што за ўсё трэба быць удзячнымі. Тым не менш, у нас недаразвіта пачуццё ўдзячнасці, але моцныя пачуццё нараканняў і скаргаў. Але з сённяшняга дня мы мусім гэта змяніць. Мы павінны пазбавіцца ад пачуцця нараканняў і скаргаў і завастрыць пачуццё ўдзячнасці. Нават за самыя дробныя рэчы мы павінны казаць «Дзякуй вам, ойче і маці». Бог дазволіў нам пазнаць новы запавет, усвядоміць айца і маці і даў нам магчымасць старанна прапаведаваць Евангелія, каб збіраць добрыя плады на нябёсах. Калі мы разумеем, што ўсё гэта ласка і падстава для ўдзячнасці, што можа быць лепш у гэтым свеце, чым быць у Богу? Давайте разам разгледзім 17 раздзел Евангелія ад Лукаша. Давайте паглядзім на выпадкі тых, хто дзякуе, і тых, хто не. У Лукаша, раздзел 17, верш 11, напісана: Ідучы ў Єрусалім, ён праходзіў паміж Самарыяй і Галілеяю. «І калі ўваходзіў ён у адно селішча, сустрэлі яго 10 чалавек прокажоных, якія спыніліся зводдаль. І моцным голасам казалі: «Ісусе, настаўнік, памілуй нас». Убачыўшы іх, ён сказаў ім: «Ідзеце, пакажыцеся святарам». І пакуль яны ішлі, ачысціліся. А адзін з іх, бачачы, што ацалёны, вярнуўся, моцным голасам услаўляючы Бога, і упаў ніцма да ног ягоных, дзякуючы яму. І гэта быў самаранін. Тады Ісус сказаў: «Ці не 10 ачысціліся? Дзе ж 9? Як яны не вярнуліся ўзнесці славу Богу, апрача гэтага іншаплямянца?» І сказаў яму: «Устань, ідзі, вера твая ўратавала цябе». Праказа – гэта страшная хвароба. Пракажоныя атрымалі ласку ад Ісуса, і ўсе 10 ацаліліся. Сапраўды, гэта падобна на цуд, і гэта таксама дзіўна. Ніякія лекі не маглі вылечыць гэту хваробу, але ўсе 10 пракажоных былі адцалёны усемагутнай сілай Бога. У такі час, што б вы зрабілі з дараванай вам ласкай? Хіба не ўсе сказалі б «Дзякуй» і ўдзячылі б і славілі Бога? Аднак 9 з іх трымаліся Ісуса, калі мелі адчайную патрэбу. І, атрымаўшы вылячэнне, паводзілі сябе так, быццам яно адбылося само па сабе. Ісус указаў на гэтую неразумнасць і пакінуў нам урок пра словы дабраславення для таго, хто дзякаваў. Кожны дзень мы сустракаем рэчы больш цудадзейнаму, чым вылячэнне пракажоных ад сваіх хвароб. Аднак колькі разоў на дзень мы дзякуем Богу? Колькі разоў вы гэта робіце? Раз ці два? Сярод 10 пракажоных адзін сказаў: «Господзе, дзякуй табе, дзякуючы тваёй ласцы, я сёння ацалёны і ачышчаны праз гэтыя твае словы. Я сапраўды вельмі удзячны за гэтую ласку». Мы маглі б паўтараць гэтыя словы сотні разоў штодня, і гэтага ўсё роўна было б мала. Пытанне ў тым, колькі слоў падзякі мы сапраўды ўзносім Богу, жывучы ў Богу, як той пракажоны, што прыйшоў падзякаваць. Пра гэта трэба задумацца. Значна часцей мы жывем як тыя 9, што не прыйшлі падзякаваць. З сённяшняга дня давайте лічыць кожнае з 1000 Божых дабраславенняў і не дапусцім перад Богам нараканняў, скаргаў, незадаволенасці ці неўдзячнасці.